Нафтабаза каля чашнікаў і іншыя аб'екты нерухомасці, якія не выкарыстоўваюцца, прапануюць да продажу на аўкцыёне. Усяго камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама сёлета плануе рэалізаваць на таргах каля 230 пабудоў. Сярод іх не толькі тыя, што раней не знайшлі гаспадара, а і новыя, якія выстаўляюцца ўпершыню. Адзін з самых буйных і цікавых для інвестараў аб'ектаў – склад нафтапрадуктаў у вёсцы Варкі на ўскрайку гарадскога пасёлка Чашнікі. До минулого года база выкарыстоўвалася дзяржаўным прадпрыемствам. На территории площадью более 8 гектар расположены 13 зданий. К объекту подведены железнодорожные пути, что означает, при запуске производства доставка сырья и отгрузка готовой продукции будет максимально удобной. Имеются сети электроснабжения, водопровод, проведена тепловая сеть, канализация, а также имеется скважина и насосная станция. Для хранения нефтепродуктов используется 20 резервуаров общим объемом более 5000 кубических метров. Все объекты нефтебазы находятся в хорошем техническом состоянии. Продавцом обеспечена полная сохранность объекта. Первый аукцион по продаже нефтебазы назначен на 27 февраля. И к участию в электронных торгах допускаются как физические и юридические лица Республики Беларусь, так и иностранные граждане. С пачатку года камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама правёў 12 выніковых аўкцыёнаў па продажы нерухомасці, якая не выкарыстоўваецца. Гэта дазволіла не толькі задзейнічаць аб'екты ў развіцці рэгіёна, а і папоўніць бюджэт на суму больш за 30 000 рублёў.